Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добрый вечер, Сержук, вітаю Добрый тебе. вечер, Иван. Ты уже нават неяк по-летнему сегодня. Ну, так летейка такое уже, солнце спякотное, все можно уже. Я прапаную пачаць з навінак, даведацца пра тое, аб чым пісалі ў інтэрнэце, што каментавалі карыстальнікі сёння. Здзіўляй. У Мінску выбралі каралеву вясну, конкурс прайшоў у 26 раз. Тытул галоўнай прыгажуні заваявала Сняжана Міхейцева з Віцебска. Сняжана, дарэчы, была ў нас у гасцях. Яна вучыцца на 4-м курсе ў тэхналагічным універсітэце, шмат часу праводзіць у спартзале. Усяго было 15 удзельніц, усе дзяўчаты дэманстравалі навыкі дэфіле, творчыя здольнасці, адказвалі на каверзныя інтэлектуальныя пытанні. Ну, куды ж без іх? Мне цікава, гэта галоўны конкурс? Пра дэфіле? Не, пра інтэлектуальныя пытанні. Ну, адзін Ён з'яўляецца такім выніковым і самым непасрэдна па гэтых выніках гэтага конкурсу і абіраецца прыгажуня. Вось калі цябе запросяць паўдзельнічаць у гэтым конкурсе у якасці члена журы нават. Ну, калі толькі так. Ці калі-небудзь нават у цябе будзе столькі грошай, што ты нават зможаш ладзіць свой асаблівы конкурс. Сённяшняга дня Дзяржаўтаінспекцыя праводзіць акцыю «Увага дзеці». Заклікаюць усіх кіроўцаў да 5 чэрвеня ездзіць з уключаным блізкім святлом фар і хадавымі агнямі, такім чынам прыцягнуць увагу юных пешаходаў. Ну а ўжо 10 чэрвеня пройдуць выпускныя вечары. У сувязі з гэтым у Віцебску будзе абмежаваны продаж алкагольных напояў. У рознічным гандлі іх нельга будзе набыць з 15 да 24 гадзін. Навошта пра гэта было казаць? Навошта папярэджваць? Каб стрэсу не было адразу ў людзей. Трэба маральна падрыхтавацца да гэтага. Ну а мы пачынаем рыхтавацца да 1 чэрвеня. Тэлеканал Віцебск, радыё Віцебск і Віцебскае малако запрашаюць на дзіцячае свята ў Задвінні. Дзіцячае. Усіх дзяцей чакаюць бясплатныя дэгустацыі, конкурсы, аніматары, аблокі паветраных бурбалак, шмат марозіва. А калі вы прыйдзеце ў белым, то можаце яшчэ і выйграць суперпрыз. Вось 1 чэрвеня ў 17 гадзін культурна-гістарычны комплекс «Залатое кольцо Віцебска» або «Задвінне», як усе яго ведаюць. Ну так ужо звычайна. Вось такі ў мяне навіны сёння. Добра, ну у нас сёння розныя госці, розныя тэмы, даведаемся шмат цікавага, якія мерапрыемствы будуць адбывацца, да? Але у вельмі хуткі час нават на гэтых выходных. І таксама сустрэча нас чакае ось зараз з літаратарамі. Таму прамы эфір, тэлеканал Віцебск, мы пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, і як ужо толькі што мы сказалі, што у нас сустрэча адразу з літаратарамі. Давайце знаёміцца. Гэта Настасія Пятровна Лазебная, старшыня Віцебскага аддзялення Саюза беларускіх пісьменнікаў і таксама такая пачэсная пасада рэдактара газеты «Мы і час» у Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Петра Міроновича Машэрава. Паэтка вось так сціпала, да, і так себе назвала сама Наталья Новікова. І маладая пісьменніца Марына Булатоўская. Марыну, я думаю, шмат хто ведае, таму што яна не толькі пісьменніца, яшчэ і песні спявае, і танчыць, і ўвогуле знаўца этнаграфіі. Так, Марына? Бывае, здараецца. Бывае, здараецца. Вось, прадставілі. І нагода. Нагода у нас вельмі добрая, цікавая, таму што літаральна тыдзень таму, так, адбылася прэзентацыя літаратурнага альманаха «Ратуша». Гэта ўжо трэці. Так, трэці. Вось, давайте адразу пакажам. Вось такі альманах «Ратуша». І трэці, гэта ўжо трэці. Чым ён адметны, чым ён адрозніваецца ад першага і другога? Ой, давайте я возьму яго ў рукі і скажу, што першы нумар, вы бачыце на ратушы, там гадзіннік. Давайте пакажу. Гадзіннік і нумар. Гадзіннік паказвае гадзіну. Гадзіну. На другім? О, як цікава. На другім глядзіце, тут гадзіну. 2 гадзіны. Тут 2 гадзіны. Дайце здагадаюся. 3 гадзіны. А гэта 3 гадзіны. 3 гадзіны. Ой, як цікава. Ну, я думаю, што гэта не апошні, таму што наша ратуша
Мае 12 12 лічбаў. як мінімум. Так что вот, доживем и побачим еще 12 номер. А чым А я толькі хацеў сказаць, што думаю, вокладка адна і тая. Да? Ага, А зараз. не. Усё цудоўна. Ведаеце, чым яна адрозніваецца, што ў кожным нумары у нас новыя і новыя аўтары. Калі я збірала як на гэты нумар, як укладальнік, то у нас было больш 50 чалавек. Але у Мінску, менавіта там рэдакцыя у кнігазборы, можа, чалавек 10 адмялі. Так што, каб трапіць у нашу ратушу, трэба вельмі Не так добра. усё проста. Не так проста. Да гэта сведчыць пра тое, што ў літаратуры ўсё добра, справы не дрэнь, да, што не тое, што давайце збіраць хоць каго-небудзь, каб Не-не. надрукаваць і выдаць, а яшчэ ўсё ж такі адбор Ўсё-такі ёсць ідзе. адбор вялікі. Ну, ведаеце, сёння на беларускай мове мала хто, асабліва ў віцебскую, размаўляе і піша. Але ўжо калі пішуць, то пішуць добра. І гэта ўжо радуе. Я магла б сёння ў студыю прывесці з сабой, Чалавек вось гэтых палову. 50. Не 50, 30 дакладна. І, напэўна, мы занялі ўвесь эфір, але, канешне, хочацца расказаць трошкі пра наш зборнік гэты літаратурны, што мы стараемся ўсё ж выявіць моладзь. Гэта мне ўдаецца, таму што я працую ў універсітэце, і там вельмі моцны факультэт філалагічны і вельмі шмат студэнтаў, якія спрабуюць сябе ў літаратуры. Дапамагаюць ім Алена Крыклівец, яна паэтка, Вольга Русілка, таксама паэт. І вельмі цудоўна працуе ў гэтым напрамку Ірына Саматой. Яна загадчык Вацлаўна. Яна загадчык літаратурнага музея. Вы ведаеце, столькі цікавых мерапрыемстваў. І яшчэ хочу сказаць, што шмат працы менавіта ў літаратуры праводзіць наша бібліятэка. Яны такія імпрэзы наладжваюць. Вот Папковіч быў. Універсітэцкая ці абласная? Нет, універсітэцкая. Універсітэцкая. Я хочу сказаць дзякую і абласной бібліятэцы дырэктару, як Тацьяне Мікалаевне Адамян і Рагачовай Ларысе Івановне. Яны вельмі таксама прапагандуюць беларускае слова, беларускую літаратуру. І гэта радуе сёння. Конечно. Потому што, як жа, мы жывем у Беларусі. І тым ганаруся. І тым ганарымся, канешне. Можна пераб'ю крыху? Калі ласка. У Наталі зараз запытаюся. Вось, Наталя, у вас жа гэта, зразумела, ўжо не першая публікацыя, так? Вось падчас, пакуль яшчэ эфір не пачаўся, ўжо высветлілі, што друкавалі вашы вершы і ў часопісе «Першацвет» свой час, вельмі папулярны, вельмі цікавы. Зараз гэта такая проста патрэба, каб надрукавалі, так, вашы вершы? І гэта прэстыжна, скажем, у ратушы, ці неяк ужо так, як па-накатанай, скажем, трэба, вось напісала, хай надрукуюць, хай будзе. Я хочу адказаць тое, што тут болей патрэба душы. Таму што калі бачыш свае вершы надрукаваныя ў такім зборніку разам з такімі маститыми, как говорится, цікавымі аўтарамі, таму паважаюць і родныя паважаюць за гэта, і сябрам чым ёсць пахваліцца. Носіце з сабой асобнічак, каб там раз падпісаць, аўтографы? Не, яна збірае проста. У веселі монах? Таксама, да, каб падпісвалі. Я хочу сказаць, што я з Наталей пазнаёмілася падчас, як у мяне была асабістая газета жаночая. Вось яна якраз прыслала на адрес рэдакцыі свае вершы. І вершы мне спадабаліся. Таму што яны былі цікавыя, і тэма ў іх была актуальная. А яшчэ, канешне, пры зборы зместа і аўтараў я ўсё ж давала перавагу тым людзям, якія працавалі са мной яшчэ на кіме. Я падчас рэдактарства у кімаўскай газеце у нас было вельмі цудоўнае літаратурнае аб'яднанне «Крыніцы». Вельмі цудоўнае. Там столькі самабытных паэтаў,
празаікаў вельмі цікава было. У нас былі такія вечары. Ну, на жаль, кімане, але людзі, якія літаратурай займаюцца і сёння яшчэ пішуць, яны якраз вот дасылаюць свае вершы, Творы, да? ўсе? жартачкі, так, всякие. Ну, Вы жартачкі, я вось зараз якраз пагартаў і па змесце знайшоў Стасія Наркевіч. Хто не ведае, да, Настасія Пятровна Лазебная, это яна ў жыцці. А калі ў літаратурным жыцці, то яна Стасія Наркевіч. І вось калі мы сустракаліся непасрэдна з вами, у нас так была цэлая гадзіна, вы распавядалі пра свае гумарэскі, вось так гумарыстычныя сюжэты. Тут у вас што? Это апавяданне у мяне. Гэта сур'ёзныя Вельмі. гумару. Не, ну тут не гумор, тут такія сацыяльныя пытанні я падымаю. Ну, а Стасія Наркевіч, гэта, ведаеце, сёння можна надрукаваць любую кніжку, былі б грошы. Ну, у мяне ў той час, у 8-м годзе, іх не было. Я звярнулася да брата і кажу, вот, дапамажы мне выдаць то ўсё. Ляжыце ў століку гэтыя аркушы надрукаваныя. А ён кажа, дам грошы, только прозвішча пакінь Наркевіч, ну, каб это Наркевіч. было наша. Гучна так. Гучна, ну, вось так і з'явілася. Ну, добра. Але вось яшчэ таксама раздзел прозы, я бачу, чацвёртае прозвішча, гэта Марына Булатоўская. Марына, ты ж ведаеш, што ты тут чацвёртым, да? Ну, не лічыла, але ведаю, што Ну, ёсць. яна так. Марына, гэта першая публікацыя? Насамрэч, не першая. У было ратушы яшчэ- першая. У Для, ратушы. для ратушы так, у ратушы першая. А так былі яшчэ іншыя. Да. Давай адкрыем тайну, калі гэта пачалося, таму што у сацыяльных сетках, так, я глядзеў там твае вось гэтай посты, што не так даўно пачалося вось гэта літаратура творчества. Менавіта літаратурныя напісанні розныя. Справа ў тым, што пісалася даўно, але так, каб зарганізавацца самой, засесці за гэта, то не было ані часу, ані чалавека, які падштурхануў. Так атрымалася, што трапіла... Чароўны вось гэты піночак такі. Да, быў. Я яго атрымала ад мужа пасля, які мяне падштурхануў падаць Ну, это таму, заяву. што я так разумею, што просто ты яму бубніла на вуха, і ён сказаў, ідзі ты, хопіць уже бубнець, ідзі, сядь, ды напішы. Ну, можна і так сказаць. Хутчэй за ўсё, ён часта чытаў мае посты і сказаў, ну колькі можна, трэба ўжо аформіць. Можа, такую добрую рэкламу для іншых маладых пісьменнікаў. У Менску ёсць пры Саюзе беларускіх пісьменнікаў школа маладога пісьменніка. І вось туды атрымалася патрапіць. Гэта год навучання, па 2 заняткі на месяц з прафесійнымі выкладчыкамі, сустрэчы з пісьменнікамі, рознага кшталту майстар-класы. Гэта ўсё вельмі карысна, але самае галоўнае, што гэта якраз такі той чароўны пінок, который кожныя 2 месяцы ты мусіш падрыхтаваць некалькі апавяданняў, некалькі твораў, каб аддаць іх на крытыку перад усімі удзельнікамі школы таксама. Таму гэта карысна, калі ты чуеш яшчэ і крытыку збоку. А іх абавязкова павінны потым надрукаваць? Не, не. Гэта можа і застацца... Гэта можа застацца нявыкарыстаным, але ж выдаецца зборнік потым твораў як бы найлепшых твораў навучэнцаў, і туды можна альбо патрапіць, альбо не патрапіць. Ну, як так бы мовіць. пашанцуе. А вось у ратушу вы патрапілі, таму што адаслалі гэта ўсё Настасіі Пятроўне? Так. Я прапанавала ёй, у нас ёсць агульны знаёмы, які мне падказаў, што вось друкуецца ў Віцебску нашае выданне. Я насамрэч раней, прызнаюся, не вельмі чула, на жаль. Зараз цешуся, што ведаю. І ён падказаў, што можна да Анастасіі звярнуцца, прапанаваць свае творы, а яна ўжо дашлі, і там будуць у Менску выбіраць. Такім чынам туды трапілі маленечкія апавяданні. Ну, мы удакладнім таксама, Марына, я думаю, гэта будзе варта і карысна нагадаць, што ў гэтай школе маладога пісьменніка навучаць не толькі па-беларуску, так, творы пісаць, але і па-руску. Так, можна звяртацца ўсім. Абсалютова, і прычым людзям рознага ўзросту можна звяртацца. Хоць гэта і гучыць як маладога пісьменніка. Маецца на ўвазе не ўзроставая катэгорыя, а можа досвед. Калі пад 40, то можна таксама. Можа быць маладым, бо толькі распачаў станавіцца пісьменнікам. Я наўрад ці ўжо, таму што я ўсё ж такі карыстаюся парадай аднаго нашага літаратара. Мы ўжо, пэўна, казалі аднойчы, да, што Сяржук, ты пішаш? Я кажу, не. Ну вось калі можаш не пісаць, не пішы. Вось, Марына, як адбывалася? Вось гэта немагчыма было стрымаць вось жаданне пісаць, і нават
як атрымалася, да, што патрэбна была дапамога вось нейкая вот гэтая штуршка у выглядзе школы пісьменніка. То бок мясцовых не хапіла тут аўтарытэтаў, каб прынесці. Пачытайце, калі ласка, вы што скажаце? Ну, я ж вучылася ў Менску, а не ў Віцебску. Каб яна вучылася ў нашым універсітэце, дык яна дайшла Хіба до што, нас. да, можа, хутчэй бы гэта ўсё Хутчэй было адбылося. б гэта. Бо я больш на перакладчыка вучылася, чымся на нешта такое журналістка-літаратурнае. А наконт пытання, справа ў тым, што мне заўсёды здавалася, што прозу пісаць гэта вялікі выклік, бо вершы пісаць лёгка. Я пісала вершы раней, доўга. Я выбачаюся перад паэтамі, ну прабачце. Вершы пісаць Не лёгка. тое, каб І лёгка. зараз вось гэтыя паэты, якія сядзяць і там Не-не-не, пакамянчаныя я стосы повторюся, паперы, да, і яны вибачаюся такія, перед дык гэта паэтамі. лёгка, што ж я тут? Справа ў тым, што мне гэта лёгка давалася вельмі. І мне падалося, што ўсё ж такі ў прозе можна больш выказаць чымся у вершы, менавіта памяняць нешта. Проста, то бок для жанчыны змагацца мяняць штосьці там, даносіць сваю думку, гэта даволі складана для вялікай аўдыторыі. А вось калі ты пішаш, і калі нехта можа гэта прачытаць, праз менавіта сваё пісьменства ты можаш падзяліцца сваім досведам, перасцярэгчы, не рабіць чагосьці, альбо наадварот сказаць, я паспрабаваў, варта, можа нехта згадзіцца. То бок для мяне пісаць гэта не графаманства, я не люблю пісаць, але Вось гэтая проста фраза яшчэ так перад пачаткам Можа, я праграмы так ў і прыватнай выказваю. размове. Я не люблю пісаць, а Я пішу. пачуць ад пісьменніцы, так? А вельмі дзіўна. Гэта так мінімум, што я кажу, проста вельмі дзіўна. А што ты ўкладаеш у сэнс? Я не люблю пісаць. Я маю на ўвазе, што ёсць людзі, якім асалоду прыносіць менавіта сам працэс вось выпісаць усё, што ў душы, напісаць, як от дзённікі пішуць, як пішуць апавяданні такога унутранага дыялогу, так, вось сам працэс. І людзі нават складаюць у стол гэта ўсё. Для мяне не цікава напісаць, скласці ў стол, не тое, каб мне патрэбна там папулярнасць нейкая, не. Я нават ведаю, што гэта Але мала хочацца, хто каб прачыталі. ніхто чытае. Хочацца, каб прачыталі, таму што за мэту была сама думка, а не працэс пісальніцтва, так бы мовіць. І калі думка дойдзе да кагосьці яшчэ, будзе супер, хаця б да аднаго чалавека. А якія праблемы? Вось што яны раз, гэта ж жыцця проста Назіранні нейкія. назіранне. Досвед у мяне не такі вялікі, але пэўныя назіранні, пэўныя свае думкі, перасцярогі, яны ўжо ёсць. І можа гэта нешта жаночае чыста такое, праз сваю творчасць перасцерагчы, паказаць, што можа так не варта, як было там у мяне. Шчыра ты так не расказваеш, канешне, у сваіх апавяданнях, што гэта з майго жыцця. Але ўсе у пэўным разумеюць. сэнсе ўсе гэта разумеюць, так што дзесьці нейкім чынам пра Вось штосьці. вы ж не ведаеце, хто вось возьме гэтую кнігу, хто будзе чытаць. Я думаю, ніхто. Настасья Петровна, вы красиваеце, калі Ну, ласка. муж, бацькі свае там пачытаюць. Вось, але вы ж можаце ведаць, хто сапраўды прачытаў ваш твор. Вось таму, што вы далі, вось пачытай, калі ласка, вось у гэтым альманаху ёсць нават... Ведаю, канешне, збольшага Вось- гэта вось я хто ведаю гэтыя пра людзі? сяброў, якія прачыталі, пра знаёмых, але наколькі я разумею, зараз пісьменнікі больш праз сеціва, праз інтэрнэт раскручваюць свае творы, ведучы нейкую такую актыўную у сацсетках жыццё. Ну, я гэтага не раблю, таму я асабліва не спадзяюся на вялікае шырокае прачытанне. Але мне прыемна ведаць, што, можа, там нехта з маіх сяброў, нехта з людзей да мяне набліжаны, зможа гэта А скажыце, прачытаць. калі ласка, калі я возьму гэты альманах, ды прачытаю нешта з вашага, я не стану таксама песімістам, як вы, вось так вы. Ніхто не чытае, пісаць не люблю. Гучыць песімістычна, не, для Гучыць мяне вельмі нармальна. песімістычна. Наадварот, рэалістычна. Іван, глядзі, як Марина усміхаецца. Все Не нормально. так вочы гараць, яна добра піша. Мяне вось усцешвае, што Настасья Петровна, яна піша гумарыстычнай, таму што да, я, ну, гэта маё асабістае меркаванне, што у нас шмат твораў зараз непасрэдна ў наш час, да, на сённяшні дзень, які ўздымаюць нейкія сацыяльныя, такія душэўныя праблемы, і амаль што няма вось гэтай літаратуры, якую можна проста ўзяць, усміхнуцца, акрамя дзіцячай, да, ўзяць, усміхнуцца і неяк, ну, такое чытво, которое, ну, я не кажу, што гэта як Данцова, да, але нешта таксама лёгкае,
альтэрнатыва вось такому філасофскому, которым возьмуць і ўсё, як заселі, і на адны думкі. Настасія Петровна, я лічу, што вы павінны Марыне нейкі майстар-клас па гумарыстычных. А Марина гумористично і пише. Все. Вот что Але буду значит, вдячна коли і не за майстер-клас. прочитали мы с тобой, Иван, ничего до эфира. Вот, Соромно. я вам подарю я ж кажу. гэты часопіс, Все, подарунок. Будем і будете вучыць, як вывучаць наших у знакамітым фільмам пісьменнікаў. Іван ісці додому і ось так на двоих Ну, вы читать. ведаеце, мне патрэбна пачаць з першага, вось з той гадзіны на ратушы, а потым уже другі. А у вас першага няма нумара? Ну, Які І жах. другого немає. Неправда. больше. там тираж був Другі одна були. адзінка. Так, у нас тираж 200 екземплярів, і, до речі, на ратушу можна набити у крамах, як у Мінську, так і у Віцебську. зрозуміло. Він і є. Так що, Вось яшчэ цікавіць. Тут літары. Гэта ўсё добра, гэта інфармацыя, гэта сэнс, гэта думкі і ілюстрацыя. ну, на жаль, Вось іх няма. Гэта такі фармат, што не патрэбны ілюстрацыі. Так, Ці гэта- не хапае гэта, мастака? не, гэта такі фармат. Але, ведаеце, я хочу у наступнай ратушы раздзел увесці, расказваць пра мастакоў, якія робяць ілюстрацыі да твораў. Гэта цікава, насамрэч. Бывае, пісьменнік хоча праілюстрироваць свой твор і дае ўжо нейкі сюжэт, каб ён намаляваў. А ёсць людзі, мастакі, якія бяруць, перачытаюць усё і некалькі разоў, каб зразумець тэму гэтага апавядання. І тады. А у нас шмат. І зноў я буду гаварыць пра універсітэт, таму што ён бліжэй мне, і гэта якраз мастакі з мастацка-графічнага факультэта. Я ведаю ўжо некалькі дзяўчат, якія робяць ілюстрацыі. І я вот хочу насамрэч звярнуцца да гэтай тэмы і паказаць, што вельмі важна, калі яшчэ вот эта літаратура падмацоўваецца малюнкам. Ды яшчэ як чалавек не камп'ютарам там валодае вот малюнкам, а ручачкай. Камп'ютарнай графікай, а вось... Аловачкам, так. Гэта вельмі цікава і вельмі прыгожа. Ну і калі У нас яшчэ... калі што, Іван скончыў мастацкую школу. Ну, раптам. Я вам таксама магу ручачкай нешта. Ось ён Заўсёды пачытае творы, напрыклад, Марыны намаляваць. ці вершы Наталі, ці Ой, вашы. не ведаю. Трэба тут, каб дыплом быў мастака. Што тут Мені школа? можна без диплому. Ілюстрація. Двоє. Все, я знайшов. А глядзіце, Настасія Петровна, мне вось цікавіць заўжды мастакі, яны малююць, у іх ну, нейкія свае вобразы, так? Яны прачыталі, яны ўяўляюць гэта так. І калі вы свае творы друкуеце, там таксама ёсць ілюстрацыі, так? Так. Вы Я сама ўзгадняеце? Ёсць такія спрэчкі, вось такія жорсткія спрэчкі. Не, ну вось не такі, ён я яго не так вось прапісала, да, гэты вобраз, а ты вось намаляваў такі. Ну гэта ж нельга. Давай, чытай яшчэ раз і малюй яшчэ і яшчэ. Ведаеце, я ведаю одну пісьменніцу, вельмі цудоўная, віцебская. Вот ей штосьці там, ну, здалося не так, што мастачка зрабіла. І яна папрасіла вельмі лагодна, вельмі цудоўна. Я думаю, што гэта можна паправіць. І тое, што аўтар хоча. Я ж кажу, што от ідзе нейкі сюжэт, ну, напрыклад, там вяселле, так? І трэба паказаць, як гэта бурна і годна гуляе наш беларускі народ. Там чака, шкварка, там яшчэ што. Ну так, Значит, на кожны дзень вяселля на тыдзень, на на такіх 7 тыдзень, так. малюначкаў. То есть трэба нешта выбраць такое адно з тэкста, каб яно загучала, каб гэтаму твору важкасць прыдало. Так што работа это цяжкая. Вось, Наталя, глядзіце, з празаікамі ўсё зразумела, да? Яны Даўно пішуць. зразумела. Вершы гэта ж лёгка, да? Вершы гэта ж лёгка, гэта кожны можа? Это кожны. Вот так, Марина. У нас усе пішуць вершы на студыі, таксама. Гэта лёгка. Ну, празаікі яны пішуць, і сюжэт нейкі ёсць, так? Кульмінацыя, як заўжды, там, да? Тое, што можна праілюстраваць. Вершы, вось асабіста вы хацелі б, каб вашыя вершы таксама неяк былі праілюстраваны, каб з'явіліся вось, ну, малюначкі? Я гэта калісьці рабіла. У меня таксама Сама? была, не, сяброўка у меня была.
Вось яна і цяпер ёсць, але працуе ў Маскве, у яе свой салон, але добры вельмі чалавек, і яна скончыла ў свой час таксама мастацкую школу. Вось. Так, бывает так. І вельмі добра это атрымлівалася. У свой час у нас рубрика была у Вітбічах маладзёжная, і вось там Тацяна, мой верш, яе малюнчык заўсёды. Ну, это графичный. Графічныя, да, графічныя малюнкі яна рабіла. Я думаю, што гэта як з музыкамі у нас, да? Калі музыка сядзіць з гітарай, ён павінен граць. Да? Што яму сядзець Так что ей трэба вось чытаць. размовляць. Да, я просто бачу, што ёсць раздрукоўачка, і можна, Ну, вельмі коротенько. вершыкі, тым больш, я бачу, што гэта не паэма. Не паэма. То чаму Видать, адразу не паслухаць? И час уже спешить. Да. Мы ж павінны зацікавіць гледача, так, каб людзі пайшлі, І паглядзелі, набылі- пачыталі і набылі ратушу, так, ратушу. таму што Марына ўжо заінтрыгавала чалавек, который лічыць, што вершы гэта лёгка, пісаць яна не любіць, гэта сур'ёзныя сацыяльныя нейкія тэмы там, да, але яна піша гэта ўсё вясёла. Ну, і аптымістычны чалавек. Вось. І як і шукаю вочы зяць. Таму, Наталя, вам слово зараз. Ну, коротенько. Мой, можно так сказать, самый, як лічу, да, любимый. Асалоду рабіны спасцігаеш не раптам, адчуваеш спачатку горка ў светлы смавін. Як цвяла тое лета, рабіную Ганна, як нясмела і палка, закахаўся Васіль. По матывам «Людзі на балоце». Людзі на балоце. Да. Так, Ну і видишь, напрыканцы, тоже невялічкі. Не, пачакайце, яшчэ не напрыканцы. Вераснёвы подых на вальніцы, першы пераспелы вінаград, зніжка спадзявання на бажніцы, стомваю напоўнены пагляд, першы крок надзеі на спатканне, ябланевы водар, як язмін, светлае на сэрцы спачуванне, росчырк небе, журавліны клін. вот видите. Маляўнічы, вось тут адразу раз Прыгожа, і і малюначак. малюначак. І малюначак. Але вы чулі, як вы пачалі, і у нас знікла музыка ў студыі. Ну, потому что музыка верша Ну, сама конечно, прыгожая. ну я ж Конечно. жартую. Вось побач за мной Марыну, якой таксама ёсць нешта ў руках. Што гэта? Вы забыліся. Носіце яе з сабой. Кніга, яшчэ і не электронная. Не электронная. Гэта той зборнік школы маладога пісьменніка, про які я казала. Людзі несуць сэрца. За 2 гады Ну, усе, хто навучаўся, ўсё, што стварылі, І ўсё вы як там бы тут таксама ёсць. І я тут ёсць. Пашчасціла траціць. Цудоў. Так. А вось мне цікава, прэзентацыя альманаха прайшла. А ці запрашаюць зараз, да? Калі раней гэта было, ну, вось, у той час, калі я вучыўся ў школе, заўжды запрашалі нейкіх пісьменнікаў, мясцовых, віцебскіх, не віцебскіх. Памятаю, нават да мяне ў школу Олег Салтук неяк прыязджаў, ну, з таго, што памятаю. Невядомых, не мастадонтаў, той час там Геннадзь Бураўкін і Барадулін ездзілі, да, у Віцебскую па ўсёй Беларусі. А вось такія мясцовыя, которые, ну, Конечно, запрашают. А наши письменники Сілко, Миранович, Попкович, вельмі частыя госці ў школах. Запрашаюць мяне таксама у школы, але больш сказкамі, потому что я яшчэ акрамя вот гумару і вершу, я яшчэ казкі пішу. Вось цудоўнымі вельмі малюнкамі, дарэчы. цудоўныя малюнкі, вот мастачка працуе, это Алена Сянько, вельмі цудоўная. Я з ей буду, колькі буду пісаць казак, толькі она будзе мне іх маляваць, потому что тут уже стыль, мягкие такие линии, то есть вот это для дзяцей. І яна казка-размалёўкай. І калі я вот была ў 27-й школе у мінулым годзе, то зрабілі оттиски, господи, много этих малюнков отдавали детям малявать. Копии, да? Робили малюнки. Потому что расфарбовочки. Также, что у книжцы не намалюешь, оно же расплыве, там папера то такая тоненькая. И вот была еще у 45-й школе так само малюнки, до чего. И дети настолько цікаво размалёвывать, я их вот тоже троху володаю этим мастацтвом малявання. Я памятаю, даравалі нават батык. Так. И, ведаеце, настолько подбирают фарбы, колера, оттенки, что это вот диву даётся, что можно с той маленькой такой
ну, наприклад, принцеси, там, ці, яка там, город, гори. Вельми цікаво. И одразу же настрой меняется, І, да? і дзеці. Одна дзяўчынка заплакала, што їй не хапіла, пайшлі яшчэ зрабілі для яе, сканировали, Ну, отдали. конечно, як же Вельми, слезки вельми, дзіцячыя. конечно. Что б хотелось еще у нашей ратуши, я уже говорила, Да, ці что будзе ён змяняцца, штось нейкія, можа, новыя раздзелы, там, Я вот- крытыкі. О, это вельми цікаво. Правда, у нас теперь вельми мало людей, які умеют критиковать. Весь не как критиканство. Ні, чаму? У нас паўсюль крытыкі. А не, ну не так. Яно не тое. А трэба вот, каб нейкія насамрэч рабілі заўвагі, каб пісьменнік, які там вот надрукаваў упершыню, пасля не разгубіўся, а вот гэта такая слушная заўвага яму пайшла на карысць. А я думаю, что у нашем университете зноў ёсць кафедра літаратуры, і я думаю, что там вот могуць і якраз і думаю, что читают такія лекцыі, як вот Ну, гэта вельмі я думаю, што гэта вельмі складанае пытанне, ось дзе тая мяжа, да? дзе падтрымаць, калі ты видишь нейкія хібы, да, у чалавека, і просто падтрымаць і выправіць, да? І вось як Марына ёй дала плён гэтае навучанне, так, у школе. Але у нас жа ёсць і такія крытыкі, што як абсякуць, скажу, ты графаман і ўсё. Я вот скажу нават І раптам згубілі Богдановича. Ну, я, наприклад. Так усім і кажуть часто. вы ведаеце, Але ж я хто витрымае? скажу на сваім прыкладзе у маладосці, я калі жылі маладзечна, я уваходзіла ў літаратурнае аб'яднанне не крыніцы, а купаленька. Так. І першы раз напісала на беларускай мове верш. Мне здалося ён вельмі годны. Я туды яшчэ хадзіла у, можа, які 8 класы. Ведаеце, пакрытыкавалі, 10 гадоў не пісала. Але ж все роўна, калі яно там недзе сядзіць, і все роўна, що яно просіцца, і хочацца выказаць, і хочацца парадаваць. Ну, а тым больш, як журналіст, это увогуле ў натуры. Але мне здаецца, таксама, калі ў школы запрашаюць, трэба адпраўляць і вось такіх маладых. Дык я іх забіраю, бяру іх. А, да? Да, Потому что, разумеете, ну, вось, як прыходзіць Владимир Антонович, да, такі солидный, Франц Иванович, это ж сидять здесь и думать, о, это ж колькі яшчэ, да, каб напісаць трэба, каб вось уже прыйсці, да, калі гэта запросіць у школу. А тут раз прыходзіць амаль што роўная, да, па гадах дзяўчынка, і думаць, о, так можна ж і мне таксама пісаць, яшчэ і надрукаваць змогуць. Сапраўды так, новка, да, у нас это, запросили меня в школу. И наставница белорусской мовы кажа, дети, сегодня до нас приедет казачница, редактор газеты, у кого будут питания, то мусите ей задать. Дзяўчынка падымае руку і кажа, хіба яны яшчэ жывыя, это пісьменнікі. Ну, гэта ж так. Это так. То есть, сапраўды трэба браць маладых, прыгожых, каб паказваць, што вот у іх яшчэ таксама ўперадзе. Але няхай яны паступаюць у наш універсітэт. Пакуль я там працую рэдактарам, то я яшчэ падкажу. Бо рэклама універсітэта. То есть вось гэтыя людзі, якія пыталіся пра пісьменнікаў, і яны же праз год уже могуць паступаць. Конечно. Это ж цудоўна. Ну вось, на жаль, час уже з нами выйшаў. Як только разгаварыліся, такі ўсё і канец. Ну добра, мы пойдем яшчэ раз. Але ж, да, канешне, мы жартуем. Там Марына, і Настасія Пятровна, і Наталія, што там больш гумарыстычных. Хай вас натхняе ўсё, і хай будзе больш і лірычнага, і філасофскага, і таксама, дзе можна і парагатаць, і усміхнуцца. Павінна быць усяго і болей. І на беларускай мове, канешне ж, таксама. Таму здароўя, самае галоўнае. І каб, ну, прыслухоўваліся да крытыкаў, але ўжо да галавы ўжо не бралі. Да. Ідзіце адразу да рэдактараў і давайце ім, каб друкавалі. Добра, але застаньцеся, калі ласка, з намі, нікуды не сыходзьце. Пра прэзентацыю ратушы мы ўжо даведаліся, але давайце разам паглядзім, што яшчэ будзе адбывацца ў нашым горадзе, у нашай афішы. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на выставку живописи Андрея Щурка «Край солнца». На выставке представлена серия живописных и графических работ, впечатлений и рассказов о солнце от его большого любителя и почитателя.
По словам автора, Солнце – это постоянство. Каждый день оно уходит на западе и приходит снова с востока, подтверждая, что все в жизни движется по кругу. Круг – это Солнце, а Солнце – это жизнь. Выставка работает с 10:00. Витебский областной краеведческий музей приглашает на выставку «Народное оденье Витебщины». Посетители музея смогут познакомиться с предметами, элементами и орнаментом одежды на Витебщине. В экспозицию вошло около 400 единиц одежды, из них 200 предметов из фондов музея. Кроме предметов крестьянской одежды конца 19-го, первой половины 20 веков, на выставке экспонируются костюмы мещан и старообрядцев, а также уникальная коллекция тканых в разной технике поясов. Выставка работает с 10:00. Концертный зал «Витебск» представляет отчетный концерт «От и до» театра песни и музыки «Просторы» и студии эстрадной песни «Форум». Слушателей ждет весьма разнообразный репертуар. От лучших кавер-версий песен прошлых лет до популярных современных хитов. А неповторимые голоса и необыкновенная энергетика вокалистов в очередной раз покорят сердца зрителей. Дополнит насыщенную программу концертные номера от ансамбля танца «Лявониха», театра студии современной хореографии Дианы Юрченко, студии сценического мастерства «Арт-проект» и многих других. Начало в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе. Як заўжды, мы вас заклікаем до того, каб наведваць іх і пашыраць свой далягляд. А у нас уже новыя госці, ось такі каларытныя мужчыны. 3 жанчыны ўжо былі, зараз сур'ёзны выгляд такі. Да, гэта Міхась Дук, ужо знаёмы, так, знаёмы нам, уже нават у гэтым годзе прыходзіў у нашу студыю. Гэта дырэктар Лячанскай базавай школы Віцебскага раёна. І вось у такім цыліндры таксама вельмі важны чалавек Вадзім Сакратароў, дырэктар старасельскай сярэдняй школы Віцебскага раёна. І адразу тады пытанне ўжо, так, каб нашы тэлегледачы не сядзелі і не прыдумвалі сабе, што гэта за такія строі, што за цыліндры, што за тросці, парасоны. Хто, каго вы сабой уяўляеце? Добрый вечер. Добры. Вы видите, что я зараз перед вами сижу у особе Владимира Владимировича Адамова. Это вядомый геоботанік, який жив побач з Витебском, был укладальником ботанічного сада, ну, той, який зараз знаходится побач. И мой сусед, навіть він сам про себе розкаже. Добре, вельмі зрабіў, Міхась, так. Дякую, Владимир Владимирович. Добрый вечер, Сяржук. Владимир Владимирович. Ну, я уяўляю сабой самага вялікага чалавека ў свеце. Фёдор Андреевич Махноў, які нарадзіўся ў Віцебскім раёне, вёсачка Касцюкі, недалёка ад старога села. Рост яго, па некаторых меркаваннях, 2 метра 85 сантиметров. Калі казаць вага, 182 килограмма. То есть человек уникальный. Не маленький мужчина, да, унікальны чалавек, які працаваў уже з маленства, з 14 гадоў працаваў у цырку, аб'ездзіў амаль усю Еўропу, Германії, Італіі, Голландыі, Бельгіі, зарабіў, ну, дастаткова вялікія грошы, але ўсё роўна вярнуўся на свой хутар, які пазней назвалі Веліканаў хутар. Пражыў, на жаль, вельмі мала. Розныя меркаванні, зараз я не будзем пра іх расказваць. Веліканаў хутар захаваўся ці не? Веліканаў хутар захаваўся, ёсць і яго магіла, і помнік, і аградка. А дзе гэта? Гэта недалёка да вёскі Старае Сяло, так што можна здзейсніць цудоўную вандроўку по гэтым маршруце. Но у вашай жа школе таксама ёсць і музей, так? Да. Адразу можам сказаць, што ў ім захоўваецца, якія, скажем, экспанаты, якімі можна зараз здзівіць гарадскіх, напрыклад, жыхароў. Таму што, ну, я разумею, што жыхары Старага Села усе ведаюць, што там у гэтым музеі. А чым можа прыехаць і з Віцебска чалавек, ці нават з Менску, ці з іншай краіны прыехаць і здзівіцца? Ну, увогуле, стоіць нагадаць, што Старасельскі музей гэта народны. В Віцебскім раёне, калі я не памыляюся, увогуле 4-5 музеяў, званні народныя, гісторыка-краяведчы. Музей узлаўляе яго чалавек Апантаны,
энергія, у якой яшчэ, я спадзяюся, на многія дзесяцігоддзі ёсць. Юшкевіч Маргарита Дмітриевна. Музей сам невялікі па памерах, складаецца з 5 залаў, але экспанатаў ім каля 14 тысяч. Гэта, канешне... Усё тычыцца жыцця... Не, не ўсё. Калі казаць пра ваенныя гады, ёсць зал Вялікай Адчыннай вайны. Много зброі, много прылад. Ёсць этнаграфічны куток, ёсць куток, дзе расказваецца пра настаўнікаў, пра вучняў, пра медалістаў, пра дырэктароў школ. Ну і таксама ёсць, канешне, цэнтральнае месца ў музеі займае это Фёдор Махноў. І унікальны, напэўна, унікальны экспанат — гэта ложак, які захаваўся з тых даўніх часоў, калі... Ну гэта ж рабілі пад замову, так? Ён не проста ж набыты дзесьці. Якія яго памеры? Ну, памеры ад потолка і да пола. То есть, калі хлопчык Федзя пачаў хутка расці, быў заказ майстру, але майстар было шмат працы, не справіўся у свой час. І калі ўжо дайшла справа да ложка, ён ужо быў не патрэбен. То есть, Федзя працягваў расці. Скажыце, калі ласка, Так што есть... вы не спрабавалі паляжаць на гэтым ложку? Колькі вам не хапае да сапраўднага Махнова? Ну, мне не хапае, канешне, да Махнова, да, мой рост крыху не дацягвае, але, ну, калі яшчэ крышку падрасці, то можам і... Ну, не магу сказаць, што ўсё яшчэ наперадзе. Ну, напэўна, да, ўжо. Не магу. Ну, не спрабавалі. Глядзіце, з Міхасём мы сустракаліся, так? Вось зараз нам Владзімир распавядае таксама такія цікавосткі жыцця Віцебскага раёна. І яшчэ больш пераконваюся і я думаю, тэлегледачы нашы, што жыццё наша сканцэнтравана не толькі ў Віцебску, але зараз з'яўляецца ўсё больш шмат цікавага, пра тое, што людзі даведваюцца. І таксама па-за межамі горада, у невялічкіх вёсачках можна ладзіць экскурсіі нават з Віцебска на дзень, хаця б пракаціцца побач, зусім не патрэбна ехаць кудысьці далёка-далёка, а можна сустрэць усё побач. Ну, вось пра Адамова мы нагадалі, просто што мы ўжо размаўлялі больш дакладна і грунтоўна, так, пра Адамова. І таму адразу перайдзем да таго, што у гэтую суботу, так, будзе ў нас Адамаўскі фэст. Адамаўскі фэст, гэта 3-й, мы тады так пра яго казалі, што ён, магчыма, будзе, да? А зараз мы ўжо дакладна можам сказаць, што 27 траўня. Ну і вось, я думаю, Міхась, не Владзімир Владзімирович уже, так, Адамаў, Міхась Дук нам распавядзе больш падрабязна, што за фэст, якая у нас... З задавальнем я скажу, я думаю, что уже ботанику и слова не дадут. Добро быть самым высоким человеком. Так, натурально, каб адчуць хараство і усе прыгажосці горада, неабходна пабываць на вёсцы. І ў нас у гэту суботу будзе цудоўны, шыкоўны, як я сам лічу, фэст, таму што ён прысвечаны нашай роднай прыродзе. Гарадскія жыхары могуць убачыць тыя мясціны, дзе працаваў і жыў адмыслова гэты чалавек. Ён быў для свайго часу дастаткова адукаваны, дастаткова заможны. Сядзіба яму дасталася. Ну, калі сядзіба ёсць, дык ужо... Сядзіба двухпавярховая. І мы у гэтым годзе вырашылі змяніць крышачку фармат. Потому что раней мы нешта прыбіралі. Ну, такі суботнік. Да, як суботнік, а потым як узнагародак канцэрт невялічкі, так? Так, гэта не вельмі цікава для гледача. І зараз мы проста прапануем вандроўку паміж малымі лётцамі і вялікімі. Глядач можа даведацца, чаму. Гэта вось гэтае тое, што у афішы заяўлена як вандроўка па ваколіцах лётцаў у пошуках птушкі шчасця. Чаму так яна тут заяўлена? Да, чаму такая назва? Таму што... Дзе ж тая птушка шчасця, і ці кожны зможа яе знайсці падчас гэтай вандроўкі? Вы ведаеце, эту вандроўку мы будзем ладзіць разам са старшынёй грамадскае аб'яднання, гарадское аддзялення грамадскае аб'яднання
ахова птушак бацькаўшчыны З Галінай з Галінай Анатольевнай Захаровай. Захаровай. І я буду распавядаць пра нейкія гістарычныя цікавосткі, а яна, мы ўжо прайшліся па маршруце, будзе паказваць, якое тут у нас у Наваколлі ёсць птушынае царства. Гэта вельмі цікава і вельмі захоплівае. Таму што гэта як ціхае паляванне. Да, Гэта як вось гэта з ангельскай мовы так і не пераклалі гэтае слово birdwatching, так яно. Па-беларуску гэта птушары. От birdwatchеры птушары, яны назіраюць за птушкамі і там вельмі цікава, хто больш знойдзець, хто больш прывабіць. І самае галоўнае, што і дзеці, і дарослыя бачаць, што можна адпачываць і без ужывання нейкіх там стымулятараў. Можна проста падышаць азонам, падыхаць. І галоўнае, што і ўсе рыбы жывыя, да, калі падчас рыбалкі. Конечно. Жывёлы таксама, і грыбы нават, і тыя ціхенька сабе могуць расці, і ўсе будуць жывыя і здаровыя, птушкі таксама. Вандроўка будзе невялікая, гэта 2-2,5 кіламетры, і мы пераходзім у вялікія лёдцы, і дзе будзе адбывацца менавіта гэты фэст. А пачынаецца, прабачце, а пачынаецца гэта ўсё дзе? Дзе знайсці вось арганізатараў? Прыехаў у лёдцы, а куды куды падацца? Да, дзе, хто? Ну, вы ведаеце, арганізатары менавіта Акадэмік Адамаў, я буду сустракаць гледачоў на платформе малых лёдцаў. Міхась сам будзе сустракаць. На чыгуначных, каб мяне У убачылі. малых лёдцах адразу так запамінаем, занатоўваем. Так, это дастаткова прывабна па кошце. У 8:56 ад'язджае цягнік. Для выходнага дня это все добра. І я сустрэну о 10 гадзіне, і мы павольна пойдзем. Я спадзяюся, 10 до 12 гадзін мы даходзім да вялікіх лёдцаў, і зараз Тут до 11 написано. з 11 пачнецца кірмаш. Кірмаш. Кірмаш, там будуць майстер-класы, вырабы народных прамыслоўцаў, нейкіх ленд-арт, это вырабы з Ленд-арт это модныя зараз штукі такія, так? З прыродных рэчываў, тое, што можна выкарыстаць, зрабіць з гэтага мастацкі твор нейкі. Так, з сена, з нейкай саломы, з лазы мы будзем рабіць, і дзеткі адмыслова. А што будзеце рабіць? Адразу падзяліцеся, раскрывайце сакрэты, нам трэба завабіць туды людзей. Увесь фестываль будзе прымеркаваны птушкам, таму мы будзем, я не буду ўсіх зараз кідаць карты, но мы будзем рабіць сімвал жыцця. Такі будем сплетаць, а што навіта даведаецесь, калі до нас прыедзеце. Потым чакаюць гледача вельмі цудоўная справа, якая мае назву «Спеўны сход». Гэта першы артыст, які падтрымаў наш адамаўскі фэст, Сяржук Довгуш. Да, людзі збіраюцца і разам пяюць песні. Я нават магу сказаць, якія песні. Калі ласка. Таму што тут уже не будзем хаваць, да, Не сакрэты? будем, конечно. Таму што Сяржук Довгушаў вось зараз ляціць у Іркутск таксама спяваць, а спеўны сход буду праводзіць я і Міхась. Так і будуць у нас 3 песні. Гэта «Ой, шось у лесе гукае», «Ой, лятала», і вось такая цудоўная з барадулінскіх, да, спеву, гэта «А ў цёмным лесе саваку гічыць». Бо ўсё зразумела, што ўсе песні звязаныя з птушкамі. Іван, ты так на мяне глядзіш, што ў цябе, я разумею, ўжо нейкае пытанне ўзнікла. Узнікла некалькі пытанняў, але першае, вось быў у прошлым годзе спеўны сход, ты глядзеў на гэта і ўсё удзельнічаў, а зараз нават падсядзіш Сяржука. Не, А Сяржук ніхто не заўважыць розніцы. А калі мы яму нават пакажам запіс ужо праграмы, так магу сказаць, што гэта з яго благаславення. А, гэта не будзе сюрпрыз. Ён сказаў, да, не, ён толькі рады, што справа яго ідзе далей. Песня павінна ісці ў народ, конечно. Гэта народныя песні, і таму аўтарскіх правоў на народныя песні ў яго няма. І другое пытанне, якое ў мяне ёсць, вы сустракаць будзеце вось у гэтым выглядзе. Людзі, якія будуць праязджаць гэтую станцыю, яны не апынуцца ў прошлым стагоддзі? Яны не павінны турбавацца? Вы ведаеце, яны не павінны не хвалявацца, таму што від прывабны, засталося шмат артефактаў, таму гэта цікава апынуцца як у машыне часу на 100 гадоў таму.
А это дакладна вось выгляд такі, ці ну вы так уяўляеце? Не. Што магчыма, ці ўсё ж такі нейкая праца была па даследаванні У мінулым годзе строяў? по праграме ПРААН по развіццю мясцовых тэрыторый некалькі школ зрабілі рэканструкцыю касцюмаў пачатка 20-го стагоддзя. Было эксперты, яны дапамагалі нам знайсці шмат выданняў. Дзякуй Богу, што і прайшло не так далёка. 100 год таму змаглі все аднавіць, ну, ці блізка да таго аднавіць. І нам гэтыя касцюмы насамрэч падабаюцца, мы амаль з іх і не вылазім. На ўсіх імпрэзах, на ўсіх дажынках. І к нам вы нават ехалі таксама па горадзе. Не, галоўнае яшчэ тое, што нас людзі любяць, да, беларусы любяць вельмі падсілкавацца і смачна. Часу проста ўжо не так шмат. Вязковыя прысмакі, што гэта будзе? Ну, гэта будзе самая такая страва, простая у гатаванні, але вельмі сытная. Гэта будуць блінцы. Бліны будуць дражджавыя, з мучыцы і дзіруны. То бок дранікі з рознымі, просто будуць розныя соусы. І начынне. Да, начынне, не то што башамель. Кошт, адразу скажыце кошт. Дорага будзе? Вы ведаеце, мы дадзім рэстаранныя? Не, ні ў якім разе. Крышачку паспрабаваць, дэгустацыя будзе, а потым, ну, трэба захапіць нейкі рубель-2, і мы вас усе... Ці за рубель можна ўсё гэта пакаштаваць? Так, каб не было там выдачы зашмат. Гэта не рэстаранныя кошты, і таму рубель 2, 3, 4, таму што яшчэ ж будуць вырабы майстроў і нейкі, можа, і мерч ад гурта «Рэлікт». Так, скончыцца ўсё гэта апафеозным канцэртам гурта «Рэлікт». Конечно. І адразу скажам, што у Вялікіх Лёдцах гэта ўсё будзе адбывацца на тэрыторыі дзіцячага дома. Ну, гэта для тых такнавеннікаў, хто не паедзе, напрыклад, цягніком, а прыедзе машынай. Можна дабрацца машынай ці аўтатранспартам да... Уваход вольны. Вольны. Все мерапрыемствы... Усё бясплатна. Все бясплатна. Добра, тады на гэтым сёння у нас все. Нагадваем, што 27 траўня, так, вы можаце прыехаць на Адамаўскі фэст і падсілкавацца, і паспяваць, і таксама і пачуць спевы не толькі птушак, але і гурта «Рэлікт». Усё гэта бясплатна зусім. Можаце прыехаць дызелем да станцыі Малыя Лёдцы ці дабрацца да дзіцячага дома ў Вялікіх Лёдцах. Здароўя вам, шчасцейка, да, і новых фэстаў, я думаю, новых фэстаў, новых гасцей, чым здзівіць. І да сустрэчы 27 траўня. Чакаем. Так, зараз заставайцеся з намі і давайте яшчэ вось настрой перадсвяточны, перад святам уздымем разам з Александром Карынманам «Патрап у тэлек». Друзья, всем привет! 2 недели назад, буквально 2 недели назад, прошло Евровидение, в котором наша команда Na'Vi Band приняла участие, прошло финал, очень крутая песня. И мне вот интересно, знают ли жители нашего города, кто вообще представлял нашу страну, помнят ли они об этом, какая была песня и что они об этом думают. Пойдемте. Буквально 2 недели прошло с того момента, как нашу страну представили в финале Евровидения. Вы знаете, кто представлял нашу страну? Нет. Какая группа? Нет. Почему вы не знаете? Я не слежу. Я тоже. Зачем? Чем вы интересуетесь? Ну, спортом. 2 недели назад, буквально 2 недели, было Евровидение, и в финал прошла группа из Беларуси. Не знаете даже кто. Был конкурс Евровидения, слышал про такой? И там принимала участие в финале, прошла в финал за долгие годы впервые группа из Беларуси. Знаешь, какая? Да, Na'Vi Band. Круто. А помнишь, что они пели? Не. Смотрите этот конкурс? К сожалению, нет. Знаете, кто участвовал в Беларуси? Нет. Серьезно или вы... Ну, как бы не следим за этими новостями. Ну, слышал, но я никогда не видел их. Ну, а как название команды? Да что-то такое. Na'Vi Band. Да, Ну, вообще не слышали песню? Нет, не слышал. Знаю, но не помню сейчас. Na'Vi Band. Вспомнили? Да. А помните, какая у них была песня? Красиво очень, но я не помню. Вы знаете, кто в этом году нашу страну представлял? Не помню название. Вообще не смотрели? Или смотрели? Не смотрели? Они, кстати, в этом году прошли финал. Я И знаю. очень круто выступили. 17 место. Да, Na'Vi Band. Что слушаешь? Я? Нет, я. Ты. Я что слушаю? Ты в наушниках. Что ты слушаешь? Оксимирона. Круто. Оксимирон крутой?
Да. Крутой. Слушай, ну мне кажется, что он очень много, знаешь, таких слишком умных использует слов, о которых даже я вот не знаю. Ты сколько лет? 15. Ты все понимаешь, что он поет? Я не понимаю. Далеко нет, у него очень много терминов замудренных таких. А было такое, что вот ты слушал Оксимирона, и тебе захотелось залезть в книжку, посмотреть там, в интернет, загуглить, что это такое, что он имел в виду? Честно, нет. Просто атмосфера, да? Просто, да, нравится. Слушай, мы как раз говорим про музыку. Недавно был конкурс Евровидения. Смотришь его? Честно, нет. Кто представлял Беларусь в этом году? Нет, мы не знаем. Нави Бенд, по-моему. Нави Бенд. Правильный ответ. У них была песня, помнишь какая? Не помню, честно. Там был мотив что-то. Эй, эй, ай на на о. На белорусском языке молодцы, что родной язык продвигают. Вы в какой стране живете? Беларусь. Как вы считаете, кем можно из белорусских деятелей спорта, допустим, или культуры, артистов каких-то, да, певцов, музыкантов, актеров или научных деятелей, кем можно гордиться? Дарья Домрич. Дарья Домрич, она кто? Ну, спортсменка. В какой области? Беларуси. Я понимаю, в спорт какой? Ну, лыжный спорт. Биатлон, да, и лыжный спорт. Еще кем? Ну, Владислав Гончаров. Гончаров Владислав, он кто? На батуте там прыгают, ребят. Он что? Медаль взял там. Где, на Олимпиаде? В Рио. Помимо Евровидения, помимо Нави Бенд, сейчас в Беларуси кем можно гордиться из музыки, из кино, может быть, из науки, может быть, из спорта? Кто для вас белорусская гордость? Дарья Домрачева. Кто представлял Беларусь? Как вы? Нави Бенд. Правильный ответ. А что у них за песня была? История моего життя, да? Там был мотив такой: «Хей, хей, ай-яй-яй-яо». Эй, эй, ай-яй-яй-яо. Хей, хей, ай-яй-яй-яо. Хей, хей, на-на-но. Хей, хей, ай-на-на-на-о. Эй, эй, ай-яй-яй-яо. Ой, как мило у вас получилось. Хорошего вам дня. Гісторыя майго жыцця будзе свяціць яшчэ ярчэй. Хей, хей, ай-яй-яй-яо. Вот такая вот песня была у нас на Евровидении. Мы сегодня решили напомнить всем. Я думаю, хоть чуть-чуть напомнили. На сегодня все. Пока. Ну вось заўтра вечерні Віцебск выйдзе крыху раней у 18:50 адразу пасля нас пачнецца прамая трансляцыя футбольнага матчу паміж футбольнымі клубамі Віцебск і Батэ. Вось так. Будзеш заўзець, глядзець, заўзець. Я буду тут у гэты час. Вось мы скончым, а там усё пачнецца. Добра, на гэтым мы з вами развідваемся. Традыцыйна зычым вам шчасця, здароўя, кахання, а зараз для вас узорная студыя Альтанка Віцебскага гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі з народнай песняй з-пад шэрага камушка. Пакуль да заўтра. Пакуль. Камушка, водица бежала, воля, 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 люшки, водица бежала, воля, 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 люшки, водица бежала. Там белая бебялила, красный выжимала, воля, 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 люшки, красный выжимала, воля, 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 люшки, красный выжимала. Я на красный выжимала, любого чакала, воля, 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 люшки, любого чакала, воля, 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 люшки, любого чакала. Еди, еди, мой миленький, ты на сивым коню, воля, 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 люшки, ты на сивым коню, воля, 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 люшки, ты на сивым коню. Выйди замуж за мяне, ты любая дзяўчына, воля, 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 люшки, любая дзяўчына, воля, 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 люшки, любая дзяўчына. С-под шэрага камушка водица бежала, воля, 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 люшки,